Сёння перажываем вялікі чацвер. Вялікі чацвер заўсёды перад абедам мы збіраемся ў катэдральным касцёле, дзе перажываем святую імшу крыжма. Гэта такі асаблівы таксама для нас дзень, у якім быў устаноўлены сакрамент святарства, і пагэтаму біскуп, ардынары дыяцэзіі са сваімі таксама святарамі збіраецца вось такі асаблівы дзень у вялікі чацвер, і мы перажываем разам як супольнасць святарская. І, канешне, у гэтым дню для нас гэта вялікая радасць, што мы таксама з розных куткоў дыяцэзіі можам тут сабрацца, можам таксама тут перажываць наша святарства і ўсведамляць сабе, што кожны з нас, дзе бы ні быў, з'яўляецца святаром Езуса Хрыста. І таксама у гэты дзень мы ўжо распачынаем трыдум пасхальны. У гэты дзень мы таксама, я, напрыклад, працую на Дзевятоўцы, у парафіі Найсвяцейшага Адкупіцеля, і мы заўсёды распачынаем у 7:00 малітвай ютраняй і гадзіны чытанняў разам з вернікамі, которые прыходзяць, молімся. І вось менавіта такім акцэнтам мы распачынаем гэты асаблівы час для кожнага хрысціяніна, католіка, который таксама хоча перажыць добра гэты час трыдума пасхальнага, бо мы ведаем, што гэты час 3 дзён заўсёды закончыцца урачыстасцю з мёртвых паўстання пана Езуса.